Добры дзень, шаноўнае спадарства, добры дзень, шаноўныя сябры. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка і я, Вячаслаў Сіўчык. Мы зараз будем гаварыць пра тыдзень с 11 по 17 лістапада. Я прапаную наступныя пяць падзеяў. 12 лістапада чацвёртая гадавіна забойства Рамана Бандарэнкі. 11 лістапада пачатак кліматычнага саміта ААН в Азербайджане. 17 лістапада сусветныя СМІ аб дазволе Украіне біць па тэрыторыі РФ заходнімі ракетамі. 15 лістапада захоп урадавых будынкаў в Абхазіі і 16 лістапада дзень народзінаў Вінцэнта Гадлеўскага. 12 лістапада уже была чацвёртая гадавіна з дня забойства Рамана Бандарэнкі. Адбываліся акцыі на дыаспары, в тым ліку была акцыя в Варшаве. Конечно, вельмі жахліва тое, што ніхто не наказаны за все тыя злачынства, которые зрабіла лукашэнкаўская банда. Наадварот, сітуацыя пагаршаецца штодзень. Раман Бандарэнка — гэта адно з рэдкіх імёнаў, якое засталося з забойстваў беларусаў у 2020 годзе. Мы памятаем, і рана ці позна злачынцы, которые его забілі, адкажуць перед беларускімі законамі. Як бы сёння фантастычна гэта не гучала. На вялікі жаль, да злачынства лукашэнкаўскай банды все уже звыкліся. І тое, што в забойстве Рамана Бандарэнкі прымалі ўдзел непасрэдна людзі, якія напрасткі звязаны з Александром Лукашэнкам, нічога дзіўнага гэтым няма. Мы ведаем, што такое лукашэнкаўскі рэжым. Это ГБшны рэжым, які абапіраецца на Маскву, які жыве за кошт хлусні. І на вялікі жаль, вось гэтая ГБшная хлусня, яна забівае беларусаў, і гэбня забіла Рамана Бандарэнка. І за гэта калісьці трэба будет адказваць. Сёння в Беларусі катастрофа. І адна з прычынаў гэтай катастрофы — это тое, што інфармацыя пра тэрор і рэпрэсіі супраць беларусаў в Беларусі, яна амаль што не праходзіць. Рэжым выйграе акт за актам прапагандовую вайну, таму што была, напрыклад, сустрэча Калеснікавай з яе бацькам. Это абсалютна на карысць лукашэнкаўскага режима, потому что праблема там вельмі простая. Няма ніякай інфармацыі пра лідера беларускай апазіцыі Міколы Статкевіча. Даўным-давно было пастаўлена пытанне галоснае: «Пакажыце Міколу Статкевіча». Замест гэтага з'явілася яшчэ вельмі шмат дзеячоў, которые ўзніклі ў 2020 годзе, якого аб'ядналі в одну групу з Міколам Статкевіча. Міколу Статкевіча не паказалі. А зараз прыкрыццём штодзённых рэпрэсій Александра Лукашэнкі робяцца людзі, якія ўзніклі ў 2020 годзе. Я хотел бы нагадаць, што на режим працуюць уже давно і Васкрасенскі, і Пратасевіч, і кожны чалавек, які ратуе сябе, падпісваючы пагадненне з Лукашэнкам, тое, што Лукашенко мае права на рэпрэсіі, ён, хоча гэтага ці не хоча, аб'ектыўна працуе на тое, што рэпрэсіі в Беларусі робяцца штодзеннымі і незлабадзённымі. На жаль, за кошт іншых ратуюць сябе. І это уже робіцца в звычку, бо, на вялікі жаль, беларусаў спрабуюць трымаць выбарчым фарсе 2020 года, хотя он давным-давно закончился, і давным-давно тыя, хто планаваў сцэнары гэтага выбарчага фарса, атрымалі дывідэнды, і вы ведаеце, што ад выбарчага фарса выйграла только Расійская Федэрацыя і Кітай. І гэта вельмі кепска. Мы памятаем пра Рамана Бандарэнку, светлая памяць беларускім героям, вечная памяць. Свой да свайго па свае. Шаноўныя беларусы Варшавы, вельмі вас запрашаю на дзень герояў 27 лістапада а 18:30 каля помніка Тадэуша Касцюшкі, пляц Железной брамы. Давайте разам скажем праўду пра Беларусь. Давайте разам в дзень герояў спытаем, дзе Мікола Статкевіч. Беларусы, будьце вартымі сваіх герояў, якіх было вельмі шмат в гісторыі Беларусі. І памятайма пра беларускіх палітвязняў, якія не здаюцца рэжыму. 27 лістапада, серада, дзень герояў, а 18:30, помнік Тадэуша Касцюшкі, пляц Железной брамы. Прыходзьце, калі ласка, будзьма разам. Свой да свайго па свае. Другая навіна — это 11 лістапада, в Баку, в Азербайджане, пачаўся уже 29 кліматычны саміт ААН. Я, як прафесійны эколаг, магу сказаць толькі, што я канчаткова абураны тым, што робяць у глобальным свеце, выкарыстоўвая экалогію. Конечно, это просто аморально, что уже третий саммит адбываецца в краінах, где про права человека лепш маўчаць. Я хотел бы нагадаць, что до этого был саммит в Египте, пасля в Объединенных Арабских Эмиратах, а теперь в Азербайджане. BBC раскрыла падаплёку анекдатычную, чаму гэты саммит был в Азербайджане. Справа тым, што Расея, не гледзяч то, што она краіна-агрэсар, яна паслядоўна прыбірала все краіны нашего региона, бо саммит мусіл адбывацца в постсоветском регионе, прыбрала, таму што яны выступілі супраць агрэсіі Расійскай Федэрацыі в 2022 годзе. І засталось только две краіны: Армения и Азербайджан. Натуральна, гэтыя дзве краіны друг друга бы заблакавалі, але ж Москва вмешалася, і былі вызвалены, калі не памыляюсь, 32 армянскіх вайсковых, которые были в полоне Азербайджана. І такім чынам Баку атрымаў магчымасць правядзення вось гэтага саміта по клімату ААН. Хотел бы нагадаць, что азербайджанский режим, нобелевский лауреат, правоабаронца Алесь Беляцкий характарызаваў, что он вельмі падобны на лукашэнкаўскі. Натуральна, это было тады, калі Алесь сам приезжал в Азербайджан. На момант правядзення кліматычнага саміта там было каля 300 палітвязняў в Азербайджане. Толькі закончылася азербайджанско-армянская вайна, калі Азербайджан захапіл Нагорны Карабах, выкарыстоўваючы то, што па міжнароднаму заканадаўству гэта іхняя тэрыторыя. Жыхары Нагорного Карабаха вымушаны былі збегчы в Армению. И, конечно, это просто цинизм, что такая краіна проводит такой сур'ёзны форум, куды приехал вельмі шмат делегаций со всех краінаў. Чаму приехали? Потому что экология уже давным-давно глобальный бизнес. За кошт былого колониального мінулого, каля 100 миллиардов долларов в год, развитые краіны плоцяць краінам третьего света, такім чынам умацоўвае дастаткова шмат дыктатарскіх рэжымаў і глобальныя парушэнні правоў чалавека ў свеце. А патрабуюць, каб плацілі трыльён. Прычым да экалогіі это не мае насамрэч ніякага дачынення. Это чыстая палітыка, гэта в тым ліку і транснацыянальныя карпорацыі, это все вельмі сур'ёзна. Приперся в Баку, натуральна, і пачвар Александр Лукашенко, который там просипел, что ему, як прафесійнаму гісторыку, 3 хвіліны па праблемах экалогіі вельмі мала. Трапіў зноў сусветныя СМІ, бо любяць рэкламаваць. Хотел бы падзякаваць прэзідэнту Польшчы Анджею Дуду, які адмовіўся фатаграфавацца разам з пачварай Александром Лукашенком. Але яшчэ раз кажу, што нічога акрамя агіды вот этой танцы на конт экалогіі выклікаць не могуць. Якраз вельмі вялікая праблема глобального света то, што перараспределяются грошы такім чынам. І вось гэтая плата па Парыжскаму пагадненню, адкуль хоча выйсці Дональд Трамп, як і спекулятыўныя кошты на нафту, якраз і прынеслі чалавецтву вельмі вялікі уже катастрафічныя наступствы. І далей будзе толькі горш. Трэба перестаць займацца дэмагогіяй, трэба такі сапраўды свет жывет быццам бы по такому лозунгу, як жартавалі: «Уратуй дрэва, забі бабра». Абсалютна людзі, которые не маюць ніякай адукацыі, якія кажуць так, як калісьці казаў той же Лысенко пры Сталіне, абсалютна дзікія рэчы, зараз прабіваюць вельмі сур'ёзныя праекты, которые каштуюць мільярды і нават 100 миллиардов долларов в год. Так не может быть. Чалавецтва сёння стаіць под пагрозай цалкам знішчэння. І якраз вось гэты тэатр, балаган, наступствам якого вот этот был долгий саммит, які не закончился в Баку, просто памяншае. верагоднасць того, что будут правы человека, будут правы народа, бо сімвал экалагічнай барацьбы Грета Тунберг, уже которая выросла, она прапагандавала, что не трэба вучыцца, і гэта ўваходзіць уже в маладое пакаленне. Калі розныя дэмагагічныя рэчы кажуцца, быццам бы в 60-х годах там Африка не стала незалежнымі краінамі, а мы цяпер праз уже колькі гадоў все яшчэ типа змагаемся з каланіялізмам. Прычым тое, што беларусаў знішчалі стагоддзя за стагоддзямі, это абсалютна нікога не турбуе. Больш того, сама Беларусь пад вельмі вялікай пагрозай трэцяй сусветнай вайны і знішчэння беларускага народа. Таму, што бы там не казалі сусветныя СМІ, а па вялікаму рахунку інфармацыі пра бакінскі саміт не так шмат, бо сапраўды шмат анекдатычных сітуацый просто ўзнікае на глебе экалогіі, калі не браць фінансавую складавую. Так вось, на вялікі жаль, і сённяшняя вот эта барацьба за экалогію, она вельмі цесна звязаная з іншымі сучаснымі хваробамі чалавецтва, з тымі эксперыментамі, якія праводзяць над людзьмі, праводзяць над народамі, і з гэтым трэба заканчваць. І немагчыма правядзенне такіх самітаў в отрыве ад правоў чалавека. Таму што якраз права на здаровае асяроддзе, права на праўду — это таксама натуральныя правы чалавека, і пра гэтыя правы забыліся ва ўсім свеце, што і падкрэсліў пачатак кліматычнага аанаўскага саміта в Азербайджане. Свой да свайго па свае. 24 лістапада в нядзелю запрашаю а 14 гадзіне да помніка Каперніка на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы. Давайте разам там падрыхтуем акцыю Дня герояў 27 лістапада. Давайте будем разам, свой да свайго па свае. 17 лістапада сусветныя СМІ дастаткова нечакана далі інфармацыю аб дазволе Украіне біць па тэрыторыі Расіі заходнімі ракетамі. Все это было вельмі тесно звязана с тэмай паўночна-карейскіх войскаў, якая мусіравалася, ну, недзе уже амаль што месяц. Прычым некаторыя паведамлення былі такія анекдатычныя, што выклікалі адпор нават з боку прапагандістаў в Киеве. Ну, я кажу пра тое, што чамусьці некаторыя моманты мне нагадвалі кампанію спецслужбаў в лютым сакавіку 2022 года, калі имитировали, что лукашенковские войска змагаюцца падчас расійска-украінскай войны. Мне там асабліва ўразіла танкавая колонна лукашэнкаўскіх войскаў в Черниговской области, якая быццам бы дайшла до Чернигова, там подняла паўстанне, пасля паўстання сціхла, пасля яны кудысьці паехалі, іх разбілі воіны ЗСУ. Натуральна, ніякай калоны там не было, але ж вельмі лёгка разбіваць войскі, которых няма. Наконт паўночна-карейскіх войскаў я нічога сказаць не магу. Вось, але ж, на вялікі жаль, тая інфармацыя, которая пра іх ішла, таксама не до конца зразумелая. Але ж менавіта наяўнасць паўночна-карейскіх войскаў і тлумачыць тое, што было дазволена біць Украине, то, что давно просил Зеленский, по территории Российской Федерации. Это означает, что война, и она просто зойме яшчэ больш тотальный характер. Пачвара Путин еще 12 верасня пояснил, что будет означать удар заходняй зброі по территории России. Тое, что все тыя чырвоныя лінии, про которые казалі в Кремле, с самой же Россией не прызнаваліся, калі яны парушаліся, вельмі слабае уцяшэнне, тому что тут ёсць таксама якая небяспека. Вельмі добра, калі ёсць прапаганда, которая может растлумачыць, што быццам бы там Россия разваливается от российско-украинской войны. А яшчэ я хотел бы нагадаць, что калі только агрессия России пачыналася, то оказалось, что не только Российская Федерация дерьмо, але ж и войска Российской Федерации, которого все тады боялись, оказалось просто дерьмом. И адбыўся цуд на Дняпры, калі Расійскае войска оказалось таким, як змагло, і все эти байкі пра 3 дня і захоп Кіева оказаліся просто байкамі. Амаль што за 3 гады з дерьма зрабілі войска. І пасля того, як ЗСУ увайшло в Курскую область, то павялічылась колькасць добраахвотнікаў в гэта расійскае войска. Я думаю, что вот этот аспект, зноў-таки, павелічэння колькасці добраахвотнікаў расійского войска, ну, таксама будет непазбежны пасля того, як полетят заходнія ракеты на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Ці памяняют яны характер войны? Вельмі сумневаюся. Хотел бы нагадаць, что пасля того, як Зеленскі знял Залужного, пасля этого весь час ідзе паўзучая акупацыя тэрыторыі Украіны, і практычна тэмпы гэтай акупацыі паўзучыя, яны павялічваюцца з кожным месяцам, і зараз на Донбасе вельмі цяжкая сітуацыя, і ударамі па тэрыторыі Расійскай Федэрацыі спыніць расійскія войскі на Донбасе не ўтрымаецца. В гэтай сітуацыі, натуральна, трэба падтрымліваць Украіну і разумець, што Украіна — это одно, а ўлада Украіны — это крыху іншае. Я чаму пра гэта кажу? Таму што беларусы не павінны забывацца, што менавіта сённяшняя украінская ўлада вінавата ў тым, што беларусаў зрабілі ізгоямі в Украіне і не збіраюцца нічога мяняць. Вельмі хацелася бы, каб Украіна перамагла, але тыя падзеі, которые мы бачым у свеце, этой жахлівыя удары, которые зноў Расія пачала наносіць па Украіне, в тым ліку і 17 лістапада был магутны ракетны абстрел Украіны, яны паказваюць, што, на вялікі жаль, Захад чамусьці за 3 гады не хоча спыняць расійского агрэсара. Вот тут пайшлі размова пра Паўднёвай Кареі як якасці саюзніка Украіны. Сапраўды, на дэкларатыўным узроўні это саюзнік, але ж я не ўпэўнены, што Паўднёвая Карея захоча адмаўляцца ад заказаў Расійскай Федэрацыі, якія яны сёння выконваюць. Вот там есть цэлыя галіны, которые напрасткі залежаць ад того, ці будуць у них замаўляць прадукцыю Расійскай Федэрацыі ці не. І наогул санкцыі супраць Расійскай Федэрацыі замест ее полной блокады, яны прыводят просто до того, что Расійская Федэрацыя перабудавалася на мілітарныя рельсы, яны атрымалі пэўны сэнс, бо імперія — гэта ёсць імперія. І, на вялікі жаль, гэта аніяк не дапамагло Украіне, не дапамагло украінскаму народу. Больш того, я про это неаднойчы казаў, абсалютны здзек над людзьмі, над здаровым сэнсам, што па афіцыйных дадзеных вот на сённяшні момант ва Украіне загінула только 12 тысяч чалавек. Конечно, это хлусня, але ж это афіцыйныя дадзеныя ААН, бо прыйшоў той час, калі хочуць знішчыць народы, хочуць знішчыць людзей, і людзей нават не лічыць. Хотел бы нагадаць, что имперская Москва ставит перед собой задачи знішчэння и белорусского народа, и украинского, знішчэння практычна всех дзяржаў і народаў, якія мелі несчастье быць под царской акупацыяй царской России ці камуністычнай России. Бо імперія — гэта і ёсць вайна, і вот эта жахлівая вайна, которую мы бачым ва Украіне, яна сапраўды вельмі жахлівая. І, натуральна, в інтарэсах беларускіх, нацыянальных інтарэсах, каб знікла імперія зла Расійская Федэрацыя, а ж, натуральна, беларускія нацыянальныя інтарэсы патрабуюць, каб беларусы пры гэтым не былі ізгоямі. 15 лістапада адбыўся захоп урадавых будынках в Абхазіі. Вы ведаеце, што ва ўсіх СМІ весь час пра Абхазію кажуць, што она самаабвешчаная. Але я чаму пра гэту падзею кажу? Таму што это зноў-такі тая ж глыбокая інтэграцыя, з якой сутыкнулася Беларусь в 2019 годзе і якая якраз і задала вось той жахлівы сцэнар 2020 года, выніку якога пацярпела вся беларуская нацыя. Пачаліся хваляванні в Абхазіі яшчэ во вторак, 12 лістапада. Чаму? Таму што гэта вельмі маленькая краіна, якую не прызнаюць свеце. Тут вельмі часта спекулююць на тым, што пачвара Лукашенко не прызнал Абхазію. А яшчэ я звяртаю увагу на вельмі такой цікавы момант, што Масква асабліва і не хоча, каб была прызнана незалежнасць Абхазіі. Толькі там некалькі краінаў яе прызналі, і нават тыя краіны, вот як Паўночная Карэя, з якой вельмі цеснае супрацоўніцтва Расійскай Федэрацыі, чамусьці не прызналі незалежнасць Абхазіі. Чаму? Таму што Масква, натуральна, хоча не незалежнай Абхазіі, а хоча проста яе акупаваць. І гэта неаднойчы рабілася. І вот дзіўна, абхазцаў там крыху больш 100 тысячаў. Яны вельмі цяжкай сітуацыі, таму што сама по себе грузінска-абхазская вайна 90-х гадоў, якая адбылась больш 30 гадоў таму назад, она была вельмі крывавая. Яна прывяла до того, што практычна все грузінскае насельніцтва Абхазіі вымушана было збегчы в Грузію. І, натуральна, сілы паміж Грузіяй, где некалькі мільёнаў насельніцтва, і Абхазіі, где вельмі малое насельніцтва па колькасці, яны непараўнальныя. Таму Абхазіі патрэбны этой расійскія вайсковыя базы. Натуральна, Москва неаднойчы спрабавала, каб была такая глыбокая уже інтэграцыя Абхазіі в Россию. Больш того, здаецца, ну, все просто: там і расійскіх пашпартоў вельмі шмат раздадзена было, так і тых же абхазцаў там все крыху больш 100 тысячаў чалавек. Вельмі такая цяжкая сітуацыя была, калі праводзілася Алімпіяда і Москва наогул хотела взять в аренду летняй паловы Абхазіі, але ж абхазцы весь час парадаксальным шляхам адбіваюцца ад России. Яны ни одного прэзідэнта уже памянялі, таму што эліту вельмі лёгка купіць. Москва это весь час робіць. Але ж все равно возникает оппозиция, которая поднимает пытанне. И вот эти апошнія падзеі были звязаны з тым, што в Абхазіі забаронена замежнікам мець маёмасць. Ну, в першую чаргу, это якраз для дарагіх расіян. Яны не маюць права мець там маёмасць. Вот Россия с розных бакоў это спрабуе зрабіць, і весь час яна спынена была вот таким цікавым абхазскім супрацівам. Я не ведаю, якія народы выжывуць в бліжэйшай перспектыве, потому что вельмі вялікая верагоднасць Третьей сусветнай войны. А ж я бы хотел, каб и беларусы, которые значна в лепшай ситуации, могли в любой ситуации змагацца за сваю будучыню. Для меня вельмі добры еще момант тое, что президент Грузии падтрымаў пратэсты абхазскай апазіцыі, потому что все роўна адзіным разумным выйсце вот з той цяжкай сітуацыі на Кавказе — гэта салідарнасць всіх народаў і дыялог іх паміж сабой без всяких імперскіх цэнтраў. Это вельмі складана, тому что вельмі шмат крыві праліта. А в Абхазіі не ведаю, ці здымуць прэзідэнта Абхазіі, але ж это будет уже не першы прэзідэнт Абхазіі, который зняты, таму что заключил пагадненне з Москвой, супраць якіх выступіў сам абхазскі народ. Вот такая цікавая сітуацыя самаабвешчанай Абхазіі, где все роўна ёсць супраціў Расійскай імперіі. І он грунтуецца, між іншым, яшчэ на гісторыі самой Абхазии, абхазского народа, потому что ён оказывал просто шалёнае супраціўленне Российской империи, калі ішла акупацыя Кавказа. І чаму тыя ж чачэнцы ваявалі на баку абхазаў падчас жахлівай грузінска-абхазскай вайны? Таму што вся практычна Абхазія прымала ўдзел яшчэ в паўстанні Шаміля в 19 стагоддзі. І за это вельмі заплатила высокую цену. Менавіта тады былі знішчаны практычна все эліты Абхазіі, в тым ліку абхазскія князі. Ну і ставка абхазаў на тое, што большасць народа тады ушла в Турцыю, але ж 20 стагоддзе практычна іх пазбавіл мовы, пазбавіл бацькаўшчыны, і нават этнічныя абхазцы, которые уже выросли в Турцыі, яны вельмі цяжка адаптаваліся да Абхазіі, іх там, мусіць, некалькі соцень, хаця абхазцы думалі, што прыедзе іх вельмі вялікая колькасць. Там вельмі шмат розных аспектаў. як у любой краіне. Беларусы, натуральна, пра гэта не ведаюць, але ж я хацела падкрэсліць самае галоўнае. Якая сітуацыя бы не была фармальна, все роўна трэба змагацца з імперскай Масквой. Это змаганне можа прымаць абсалютна розныя формы. Не забывайма пра гэта. Бо беларусам просто дзеля того, каб выжыць, трэба абавязкова не забывацца, што наш галоўны вораг — это Расійская Федэрацыя. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, падтрымайце, калі ласка, YouTube канал Вячаслава Сіўчыка. Калі ласка, каментуйце, калі ласка, задавайце пытанні. І самае галоўнае, падтрымайце фінансава, бо сітуацыя вельмі цяжкая. Дапамагчы фінансава можна па першаму каментару. Будзьма разам, давайте разам зробім YouTube канал, бо давайте інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя падзея тыдня — это 16 лістапада, дзень народзінаў Вінцэнта Гадлеўскага. В 1888 годзе нарадзіўся вялікі беларус, лідер беларускага антинацистского супраціва, ксёнз Вінцэнт Гадлеўскі. Мінулы тыдзень был вельмі багаты на розныя гістарычныя даты. Трэба было б, конечно, казаць і пра 13 лістапада, бо 100 гадоў тому назад была абвешчана аўтакефалія польскай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, што в звязку з тым, што заходняя Беларусь па рыжскіх дамовах была захоплена, ну, была падзелена Беларусь паміж Масквой і Варшавай, таму заходняя Беларусь была в складзе Польшы. Я хотел бы еще раз падзякаваць прэзідэнта Анджея Дуды, які прысутнічаў на мерапрыемствах, прысвечаных стагоддзю польскай аўтакефаліі. І я толькі спадзяюся на тое, што калісьці будет і беларуская аўтакефалія. Ну і в гэты дзень в 1806 годзе нарадзілася Эмілія Плятар, беларуская Жанна д'Арк, якая вайшла в тым ліку і в сусветную літаратуру па знакамітаму твору Адама Міцкевіча. Вы знаете, што зараз гендер, есть вельмі такія безглуздыя прапановы, калі там праводзіць дні гераінь. Вось якраз Эмілія Плятар, якая могла стаць беларускай пісьменніцай, якая збірала, акрамя всего іншого, беларускі фальклор, і абсолютно гераічная фігура, і она, конечно, заслугуе того, каб яе як мінімум згадвалі, бо я лічу, што дзень беларускай гераіні таксама неабходна, каб был в беларускам нацыянальным календары. Хаця, на мой погляд, постаць Ларысы Геніуш, яна бы задаволіла ўсіх, бо это сапраўды вельмі велічная фігура Беларусі, беларускага нацыянальнага некропаля. Але ж і пра Эмілію Плятар нельга забывацца, якая нарадзілась в 1806 годзе. Але ж все-таки я кажу пра дзень народзін Вінцэнта Гадлеўскага. Чаму? Таму што самае галоўнае, што здзейсніў у сваім жыцці Вінцэнт Гадлеўскі, ён абгрунтаваў незалежніцтва. Это тая тэорія, да якой все роўна вымушаны будуць прыйсці ў бліжэйшым часам беларусы, калі толькі яны захочуць выжыць. Не забывайма пра чалавека, які все сваё жыццё прысвеціў Богу і Беларусі. І не забывайма яшчэ пра адзін ганебны факт лукашэнкаўскага рэжыма і Захада. Ксяндза Вінцэнта Гадлеўскага кіраўніцтва СД Менска забіла 24 снежня 1942 года на территории відомого в свеце концлагеря Тростенец, это урочище Благовщина. З вельмі вялікімі цяжкасцямі, потому что ГБЙ не может дараваць Вінцэнту Гадлеўскому до гэтага часу то, что ён рабіў для Беларусі. І тое, што он был забіты нацыстамі, таксама абсолютно не ўлічваецца. Так вось, вельмі вялікімі цяжкасцямі удалось паставіць крыж менавіта на этом месцы, где был забіты ксёндз Вінцэнт Гадлеўскі. Там штогод 24 снежня рух салідарнасці «Разам» проводил акцыі. Але ж Германія, Нямеччына і Австрія далі грошы Александру Лукашенко для будаўніцтва мемарыяльнага комплекса в Трасцянцы. І за заходнія грошы крыж памяти Вінцэнта Гадлеўскага был ГБЙом выдернуты, і спачатку наогул его выкінулі. Калі ўдалося все-таки даць інфармацыю пра гэта, яны его перадалі каталіцкаму касцёлу, он зараз знаходіцца в касцёле Святого Роха. Таму, шаноўныя беларусы, не спадзявайцеся на замежных дзядзек, спадзявайцеся толькі на саміх сябе. І калі вы будете памятаць пра такіх герояў, Як Віцэнт Гадлеўскі, які сцвярджаў, што лёс беларускага народа мусіць вырашаць не нацызм, не камунізм, не нават капіталізм, а сам беларускі народ. Калі не будете забываць пра тых нашых нацыянальных герояў, которые пайшлі сапраўды паміраць за Бога і Беларусь, то все-таки подзвіг і Вінцэнта Гадлеўскага, і его папярэднікаў, і его наступнікаў, вось, ён не будзе дарэмны. І он мусіць быць недарэмны. Бо трэба, каб Беларусь жыла. Беларусь вельмі цяжка выжыла ў 20 стагоддзі. І вось імя великого беларуса Вінцэнта Гадлеўскага — это таксама вот тая страшная ілюстрацыя, што рабілі з нашым народам в гэтым 20 стагоддзі, калі і камунізм, і нацызм спрабавалі знішчыць беларускі народ, але ж не знішчылі. Вечная памяць кіраўніку антинацысцкага супраціва ксяндзу Вінцэнту Гадлеўскаму, вечная памяць беларускім героям. Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!